Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. ЦВК заявила пра рэкордную яўку на датэрміновае галасаванне. Паводле камісіі за 3 дні выказалі сваю волю больш як 27% выбарнікаў. З найбольшай ахвотаю, калі верыць звесткам Цэнтральнай выбарчай камісіі, на датэрміновае галасаванне ідуць жыхары Берасцейскай вобласці. Там падаюць лічбу больш як 30%. Далей ідзе Віцебская вобласць, а замыкае тройку лідараў Меншчына. Тым часам у сталіцы, як сцвярджае ЦВК, за 3 дні прагаласавала найменшая колькасць грамадзянаў, крыху больш за чвэрць. Яўка, якой цяпер хваліцца Цэнтральная выбарчая камісія, стала рэкорднай за ўсю гісторыю правядзення прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Да параўнання, ў 2020 у выніку 3 дзён датэрміновага галасавання яна склала амаль 22,5%. У 2015 больш за 18%, а ў 2010 увогуле была меншая амаль у 3 разы ад сёлетняй. Прымусовае галасаванне ў Беларусі выйшла на новы ўзровень. Як мінімум 4 больніцам краіны загадалі забяспечыць 100% яўку пацыентаў, што цяпер на стацыянарным лячэнні. Пра гэта паведамляе выданне «Зеркала» са спасылкай на свае крыніцы сярод медычнага персаналу. Паводле суразмоўцы выдання, з гэтай прычыны паступіла забарона не адпускаць пацыентаў дадому на выходныя і зацягваць ім выпіску да моманту, пакуль яны не прагаласуюць. Медыкі мусяць скласці спісы ўсіх, хто знаходзіцца ў стацыянары. Пры гэтым ёсць распараджэнне ўключаць туды нават тых, хто ляжыць у рэанімацыі і падлучаны да апарату штучнай вентыляцыі лёгкіх. На пытанне навошта, бо гэтыя людзі відавочна галасаваць не будуць, адказ быў. Якая розніца? У нас галасуюць усе. Там людзі, якія паступілі на паліатыўныя аперацыі на апошняй стадыі раку. Але пасля наркозу ў прытомнасць не прыйшлі і ўжо найхутчэй не прыйдуць. Ім ужо не дапаможаш, але і нельга ж адключыць ад апарата. Яны проста чакаюць свайго канца. Але прагаласаваць, атрымліваюцца, мусяць. На волю выйшлі яшчэ 8 палітвязняў, сярод іх цяжарная жанчына. Як паведамляе прэс-служба Лукашэнкі, памілаваныя 5 жанчын і 3 мужчынаў, якіх раней судзілі паводле гэтак званых экстрэмісцкіх артыкулаў. У 5 з вызваленых ёсць дзеці. Апроч палітвязняў на волю выйшлі і 7 асуджаных за незаконнае абарачэнне наркотыку. Большасць з іх здзейсніла злачынствы, будучы непаўнагадовымі. Агулам, паводле прапагандыстаў, цягам года Лукашенка падпісаў указ аб вызваленні 293 асобаў. На Лукашэнку падалі пазоў у міжнародны крымінальны суд. Дыктатара абвінавачваюць у злачынствах супраць чалавечнасці, ахвярамі якіх сталі беларускія журналісты. Скаргу склала праваабарончая арганізацыя «Рэпарцёры без межаў». У заяве адзначаецца, што рэжым Лукашэнкі цягам 5 гадоў пераследаваў незалежных журналістаў. Паводле звестак арганізацыі, як мінімум 589 прадстаўнікоў гэтай прафесіі прайшлі праз арышт. 43 асобы надалей застаюцца ў няволі. Між іншага, праваабаронцы згадваюць пра журналістаў радыё «Свабода» Ігара Лосіка, Ігара Карнея і Андрэя Кузнечыка. Інтэрв'ю з няволі з імі выйшлі цягам апошніх тыдняў на праўладным тэлебачанні. Другі энергаблок беларускай атамнай электрастанцыі падключылі да сетак. Ён прастойваў больш за 1,5 месяца. Паводле Мінэнерга спецыялісты станцыі завяршылі дыягностыку датчыку сістэм бяспекі, якія, як пішуць, былі прычынай адключэння энергаблоку. Тым часам першы энергаблок усё яшчэ на планавым рамонце, што пачаўся 3 снежня. Напярэдадні Літва заклікала Беларусь спыніць эксплуатацыю Астравецкай АЭС праз парушэнні ў яе працы. Як мяркуе літоўскі бок, пастаяннае адключэнне станцыі ад сетак і працягванне тэрміну рамонту сведчыць пра нядбайнае стаўленне беларускага боку да мераў бяспекі. Славу Камісаранку ўключылі ў гэтак званы спіс экстрэмістаў. Адпаведная інфармацыя з'явілася на сайце МУС. У снежні стэндап-коміка асудзілі на 6 гадоў калоніі завочна. Яго абвінавацілі ў распальванні варожасці і знявазе Лукашэнкі. Таксама раней Камісаранка паведамляў, што ягоныя фота размясцілі ў адным з сталічных рус. На дошцы іх шукае міліцыя. У Менскім раёне выхаванка дзіцячай вёскі скончыла жыццё самагубствам. Трагедыя адбылася яшчэ пазалетась, аднак вядома пра яе стала толькі цяпер. Як паведамляе выданне «Зеркала» са спасылкай на Белпол, дзяўчынцы было 12 гадоў. Яе забралі сям'і праз амаральны лад жыцця маці. Так падлетак трапіла ў Менскі раённы сацыяльна-педагагічны цэнтр, аднак надоўга там не затрымалася. У ліпені 2023-га яе змясцілі ў дзіцячую вёску Вытокі, а ўжо ў верасні яна павесілася. Як вынікае з дакументаў, ні ў адной, ні ў другой установе дзяўчынцы не надавалі псіхалагічнай дапамогі, хаця тая наносіла сабе пашкоджанні. Вядома, што ў дзень гібелі непаўнагадовай педагог-псіхолог была на працоўным месцы ў стане алкагольнага ап'янення.
У Крупках адбыўся пажар у доме культуры. З будынку эвакуявалі 14 асобаў. Як паведамляе прэс-служба МУЗ, загарэлася перакрыццё на плошчы 5 квадратных метраў. У выніку ратаўнікі ліквідавалі ўзгаранне. Ніхто не пацярпеў. Цяпер высвятляецца прычына інцыдэнту. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.